Што будзе, калі аб'яднаць дошку гонару савецкага прадпрыемства, праваслаўны іканастас, галандскі групавы партрэт 17 стагоддзя і стэнд «Іх шукае міліцыя». Атрымаецца слова аб Беларусі. Прывітанне, шаноўнае спадарства, з вами Мікіта Моніч, і мы пачынаем. Нагадаю, што вы на канале Каля культуры, а кожная культура мае свой набор герояў. Мы знаёмімся з імі ў падручніках па гісторыі літаратуры, пра іх робяць дакументальныя стужкі, іх імёнамі названыя плошчы і вуліцы гарадоў, бібліятэкі ды універсітэты. Спіс гэтых герояў – гэта своеасаблівы набор мадэляў, каштоўнасных арыенціраў. У розныя часы існавання грамадства на першы план выходзяць тыя ці іншыя персанажы ці, як мінімум, асобныя бакі іх біяграфіяў, творчасці ці палітычных поглядаў. І вось тут павінен з'явіцца Мікіта Мелказёраў са сваім гістарычным праектам «Загляне сонца» і распавесці, колькі вуліц беларускіх гарадоў названа імёнамі яскравых людажэраў і беларусафобаў. Спасылка ў апісанні, але спойлер – да халеры такіх вуліц. Абсалютная антыматэрыя, чорная карма для горада і знявага ў дачыненні да сябе. Сапраўды, чым больш пакручасты лёс у народа, краіны ці нацыі, тым больш цікавыя і рэзкія кульбіты робяць дзяржаўнае, а часам і грамадскае ўспрыманне гістарычных асобаў. Для Беларусі, здаецца, выдатным прыкладам будзе асоба Кастуся Каліноўскага, у адносінах да якога блыталася як савецкая ўлада, так і сучасны лукашэнкаўскі дзяржапарат. Ну нічога, у мяне тут у Мадрыдзе таксама дагэтуль існуе вуліца Голубой дывізіі. Жэсць. Калі што я не параўноўваю Каліноўскага з Голубой дывізіяй. Каліноўскі – малайчынка, а Голубая дывізія – фашысты. Слава Украіне, жыве Беларусь. Але вернемся да тэмы. На пачатку існавання канала Каля культуры амаль 2 гады таму я жаліўся, што ў стэрэатыпным спісе асноўных герояў беларускай культуры амаль няма мастакоў. Что нет в этом каноне никаких художников. Дзеячоў выяўленчага мастацтва, што ўся канструкцыя нацыянальнага мастацкага міту для людзей сярэдняга ўзросту трымаецца на Маркі Захаравічы, а для тых, хто трохі старэйшы, на 3 савецкіх кітах. Злева направа – сакавік, красавік, май. Але ёсць сярод беларускіх мастакоў 20-го стагоддзя асоба, якую ў пэўнай ступені можна параўнаць з Напалеонам Ордай. Той у 19 стагоддзе фіксаваў архітэктурную спадчыну, выбудоўваючы нацыянальны міф аб старых добрых часах. На мой погляд, тое самае рабіў Уладзімір Стэльмашонак у 20 стагоддзе, але ўжо ў жанры партрэта. І Уладзімір Іванович круты. Мастацтву пачаў вучыцца яшчэ падлеткам у Керзіна і Каткова. Пасля павучыўся дрэваапрацоўцы, што адбілася на тым, што па жыцці ён часцяком сам рабіў рамы для твораў, пераўтвараючы тыя ў частку свайго мастацкага выказвання. Пасля паспеў павучыцца і на сцэнографа, папрацаваць мастаком тэатральных дэкарацыяў, атрымаць жывапісную адукацыю ў ленінградскай рэпенцы і вярнуцца дамоў мастаком-манументалістам, выкладчыкам і вельмі апантаным дзейнасным чалавекам. Уладзімір Стэльмашонак некалькі разоў абіраўся старшынёй Саюза мастакоў БССР. Меў званне народнага, а ў 89-91 годах быў дэпутатам Вярхоўнага Савета СССР і ўзначальваў камітэт па культуры. Ягоны сын ва ўспамінах пра бацьку ўзгадвае: «Увесь з'езд яго запомніў, таму што, выйшаўшы на трыбуну, бацька сказаў: паглядзіце, мы выдаткоўваем на культуру менш, чым каштуе 1 танк». Здаецца, мы б са Стэльмашонкам паразумеліся. А яшчэ паглядзіце вось на гэты ягоны аўтапартрэт. Калі б зараз у Галівудзе здымалі баёпік пра Стэльмашонка, то граць яго павінен быў бы Джон Малкавіч. That's right. Big Daddy. Bits. The pot. І гэта было б крута. Спадчына мастака ўключае шмат чаго.
ад афармлення станцыяў менскага метро і вітражоў да партрэтаў радзівілаў, чырвоных камісараў і нават Леніна ў стылі гераінавы шык. Але ў 1972 годзе мастак стварыў сваё слова аб Беларусі. Я памятаю, як здзівіўся, калі ўпершыню пабачыў гэтае палатно ў экспазіцыі нацыянальнага мастацкага. Яно вялікае, выразнае, але выклікала ў мяне хутчэй маркоту, чым энтузіязм. Адразу зразумела, што гэтых людзей я павінен быў ведаць, што гэта своеасаблівы аналаг іканастасу, мясцовага чыну святых ад беларускай культуры. А я пазнаваў толькі чацвёрых: Іоанна з Іакавым, Францыска і кулямёт. Побач з Богдановичам яшчэ была якась маладая цётка, але мне здавалася, што гэта персаніфікацыя паэтычнага зборніку «Вянок». Яшчэ пэўны сумнеў выклікала постаць Дастаеўскага, бо, па-першае, не зусім падобная, па-другое, ён-то тут пры чым да Беларусі. Гэта ўжо потым я даведаўся, што, па-першае, род Дастаеўскіх паходзіць з Вялікага княства, а па-другое, што гэта ніякі не Фёдор Михайлович, а Францішак Балушевіч. Тым цікавей разабрацца з гэтым не ключом, але малюнкам ключа да нацыянальнай пісьменнай традыцыі. У цэнтры на рушніку змешчана чарнільніца з пяром. Так, гэта не хлеб нарачанскі. Фон замошчаны аркушамі рукапісных і друкаваных старонак са знакамітымі цытатамі герояў палатна. З сучаснага пункту гледжання перад намі якасны фон для фотаздымка. Станавісь у цэнтр і фоткай сябе, быццам ты на вечарыне мары тваёй беларусіцы. Толькі селфі-кі патрэбны, бо карціна даволі вялікая. Итак, давайте пачнем разбирацца, з каго, па меркаванні Владзіміра Стальмашонка, складаецца літаратурны канон нашай культуры. Верхні рад прысвечаны старажытнасці ад 12 до 17 стагоддзя. Злева змешчаныя хто? Ну, канешне, Болік і Лёлік. Ефрасіння Полацкая і Кірыва-Тураўскі. Выявы іх умоўныя, бо фотаздымкаў герояў, як вы разумееце, не захавалася. Ёсць меркаванне, што выява Ефрасіні была сярод роспісаў Спаса-Преабражэнскай царквы. Але мастак бярэ адтуль толькі некаторыя асаблівасці стылю. Паглядзіце на гэтыя выразныя вочы. І ў постаці святой, і яшчэ больш выразныя на фонавай выяве фрагмента жаночага твару. Гэта ці не адзіны прыклад на творы, калі там не тэкст, ці не тэкст напісаны літарамі. Ефрасіння добра вядомая нам праз сваю больш прадметную, нелітаратурную спадчыну. Пабудова і роспіс царквы, замова Лазару Богшы стварыць свой знакаміты крыж. Але тут мастак малюе святую як аўтарку тэкстаў з аркушамі пергаменту і пяром у руках. Такім самым умоўным чынам адлюстраваны ейны сусед Кірыва-Тураўскі, пісьменнік, мысляр, першы стоўпнік старажытнай Русі. Што такое быць стоўпнікам? Ну, гэта такая суворая хрысціянская духоўная практыка, штосьці паміж радыкальнай аскетычнай ёгай і сучасным перформансам. Гэта было вельмі складана фізічна, але моцна прапампоўвала духоўны скіл і дадавала шмат аўтарытэту. Дык вось, на карціне Стальмашонка Кірыва-Тураўскі выяўлены на фоне першай старонкі «Слова на ўзнясенне Гасподняе» паводле спісу 13 стагоддзя. У руках святы трымае кодекс, то бок не проста асабістыя запісы, але кніжку мае з прыгожа выпісанымі вялікімі літарамі словам «поучення». Дарэчы, у некаторых сваіх тэкстах, ну з тых, што захаваліся, Тураўскі відавочна выконваў ролю інфлюэнсера і радыкальнага літаратурнага крытыка. Напрыклад, у слове пра шанаванне кніг і пра навучанне Кірыва-Тураўскі змясціў рэестр кніг, неабходных для чытання, а таксама пералічыў апакрыфічныя творы. Ён казаў, ці пісаў: «Спасцігайце і засвойвайце святыя кнігі, Евангелле, апостол, Пірамію, Псалтыр, а хлуслівыя пісанні адкідвайце прэч. Памылковыя кнігі Бахарэвіч, Філіпенка, Алексіевіч, Дунін, Марцінкевіч».
Не, насамрэч там былі другія кнігі. Там былі астраномія, зоркалічэнне, соннік, чароўнік, зялейнік, замовы, каляднік, громнік і кіданне. Дарэчы, пра ідэі і спадчыну Тураўскага можна пачытаць у даволі разгорнутым артыкулу ў беларускай вікіпедыі. Дзякуй табе вялікі невядомы аўтар гэтага артыкула, а хутчэй аўтары. Дзе ж знайсці гэты артыкул? Ну, зразумела, па спасылках у апісанні да відэа, бо мы крочым далей. Бо пасярэдзіне верхняга раду намаляваны чырвоны каптурок усяе беларускай культуры, вялікі першадрукар і гуманіст Францыск Скарына. Па-першае, вельмі прыемна, што напрануты па схеме БЧБ. Да таго ж, бярэт на галаве мне адразу нагадвае фрыгійскі калпак, сімвал свабоды. Яго вы можете пабачыць на знакамітым палатне Дэлакруа, а можете на старажытных мазаіках Равенны з выявай 3 каралёў-вешчуноў. Мне здаецца, што абедзве гэтыя асацыяцыі добра пасуюць вобразу спадара Францыска. Бо прынёс ён нам здалёк дары ведаў, што кніжкі змяшчаюць, а веды ёсць шлях да волі. Таму не пакідайце ж мовы родныя, каб не ўмёрлі. Так, стоп. Францішк Казімірович, зараз не пра вас, а пра вашага цёзку. Пачакайце, да вас яшчэ паўрадка, вы ўвогуле ў гэты эпізод не войдзеце. Чакайце, пакуль дойдзем до 19 стагоддзя. А пакуль чакаеце, націсніце лайк, падпішыцеся, у званочак пстрыкніце, пакіньце каментар які. Можна са сваёй творчасці, напрыклад. Можна і пра дудку, і пра смык. А мы пакуль працягнем. І наступны ў нас Сымон Будны. Пратэстант, палымяны аўтар, таксама друкар. Ён адзіны на палатне выяўлены ў профіль. І каб зразумець, чаму, дастаткова зайсці ў Вікіпедыю і пабачыць адзіную старажытную выяву Буднага. Ілюстрацыю «Сымон Будны патанае ў хвалях побач іншых еретыкоў». Гэта фрагмент гравюры з кнігі Станіслава Рэшкі пра атэізм і пустаслоўе евангелікаў, што была выдадзеная ў Неапале ў 1596. Будны быў звязаны з радзівіламі часоў іх пратэстантызму. Менавіта ў Нясвіжы ён разам з калегамі арганізаваў друкарню і выдаў пратэстанцкі катэхізіс. Тытульную старонку гэтай кніжкі Будны натуральна і трымае ў руках на карціне «Стыльмашонка». І мяне заўсёды надта цешыў той факт, што помнік Буднаму, той, што ўсталявалі ў Нясвіжы ў 1982 годзе, побач з каталіцкім фарным касцёлам Божага цела, абапіраецца на адзіную выяву, што захавалася. І што выява гэтая карыкатура з кніжкі езуіта, ворага Буднага. Калі б пасмяротнае існаванне было праўдай, уявіце сабе твар аўтара выявы. Ты стварыў карыкатуру, каб дыскрэдытаваць праціўніка, пасля памёр, прайшлі стагоддзі і менавіта па тваёй выяве яму адліваюць помнік з бронзы. Мне здаецца, гэта іронія ўзроўня Рыка і Морці. Калі ж я думаю пра Буднага, ягоную асобу, то мне падаецца ён чалавекам суворым. Не факт, што мы знайшлі б з ім агульную мову, але чамусьці ягоная асоба выклікае ў мяне сапраўднае захапленне, моцнае і відавочна і рацыянальнае. Такі сабе рамантычны герой, сімвал таго вялікага княства, якое не адбылося і, пэўна, не магло адбыцца. Але кожны раз, калі я глядзеў на ягоны помнік у Нясвіжы, то адчуваў якісь унутраны ўздым. І мне здаецца, што так і павінны працаваць постаці герояў у пантэоне нацыянальнай культуры. Ты быццам у Mortal Kombat абіраеш блізкага сабе, сваё альтер-эга. І варыянтаў гэтага выбару ў нас, беларусаў, шмат, нават калі мы абмяжуем сябе наборам з твору Уладзіміра Стыльмашонка. Таму да гэтай тэмы я яшчэ вярнуся, а пакуль што дзякуй, што паглядзелі відос. Стаўце лайкі, пішыце ў каментарах, хто ваш герой беларускай культуры. Падпісвайцеся і пабачымся каля яе. Каля каго? Каля культуры. А хто гэта быў? Мікіта Моніч. А дзе ён быў? Да з вамі! Пока-пока.